Нецке альбо Ныцуке. Гэта мініяцюрныя разнастайныя фігуркі, што з'явіліся ў 17 стагоддзі ў эпоху Эда, і практычныя функцыі якіх былі ў тым, каб утрымліваць за поясам невялічкія падвесныя кантэйнеры інро, якія маглі быць тытунёвымі табакеркамі, кашалькі таксама маглі так прывязвацца. А ўсё таму, што ў японскім адзенні, як у хрысціянскай дамавіне, кішэняў няма. З росквітам гарадской культуры эпохі Эда Нецке пераўтварылася ў сапраўдныя творы мастацтва. Сюжэты уключалі жывёл, багоў, міфічных істотаў, сцэнкі са штодзённага жыцця ці гістарычных персанажаў якісьці. Звычайна ў Нецке ёсць скразная адтуліна, каб прапусціць там, значыцца, шнур, якім Нецке мацуецца да інру, той самай каробачцы. А калі адтуліны ў мініяцюрнай скульптуры няма, то, мабыць, перад вамі не Нецке, а окімоно, дэкаратыўная статуэтка, якая прызначалася для ўпрыгожвання інтэр'еру.